вода. Справа будет отправлена назад. Незалежны сайт Рогашові.ру з'явіўся напрыканцы снежня і ўжо на сённяшні дзень з'яўляецца самым папулярным рэсурсам у рэгіёне. Яго наведвальніцтва, колькасць наведвальнікаў складае каля 500 чалавек у дзень. Гэта амаль у 2 разы больш, чым на сайце slova.by. Болей таго, тут відавочна ўсім, што Андрэй Шышкін, галоўны рэдактар «Свабоднага слова», вельмі моцна нервничает и показывает то, что он просто банально боится, что рекламодавцы перейдут на Рогашове.ру. Это его страх связан менавіта только из-за этого. У нас была встреча с Андреем Шишкиным, и он мне сказал, что он сгоден отозвать свою заяву только при одной умове, коли я не буду притягивать для себя, притягивать на этот сайт, рекламовать его сярод прадпрымальнікаў. На гэтым сайце друкуюць звычайна незалежныя навіны, народныя навіны. Там таксама я пишу свои там каментары, люди гэта читают тысячи рагашоўцаў. Сам город-то невялікі, 35 тысяч. І цяжка сёння знайсці чалавека ў горадзе, хто не ведае, не чытае гэты сайт, ці хаця б там пра яго не слухае. Нават пенсіянеры ўжо чулі пра гэты сайт. Болей таго, у канцы траўня з'явіцца друкаваная версія гэтага сайту. Рогачов атрымае першую незалежную газету. Но гэта будзе інфармацыйны бюллетень накладнікам 299 асобнікаў. Ідзе запугванне, таму што яны баяцца, што пойдуць туды людзі працаваць, што людзі будуць пісаць. Людзі звяртаюцца, там з'яўляюцца такія навіны, там, напрыклад, нават дакументы, людзі з райвыканкамы туды звяртаюцца і расказваюць пра тут беспредел, які творыцца там у нашым райвыканкаме. Тут відавочна ідзе просто помста, запугаць астатніх людзей. То есть яны робяць паказуху. Вось бачыце, мы Дашкевіча там зараз там штрафу мы дадзім, там не лезьце і ўвогуле не заходзіць на гэты сайт. У меня есть информация, что в нашем отделе адукацыі настаўнікам забараняюць яго наведваць, нават дома наведваць гэты сайт. Таму што мы сошым за вами, мы за вами глядзім. Гэта сайт там толькі правакацыі. Ёсць свабоднае слова, ёсць слова.by, туды заходзьце, Рогашове.ру не трэба туды заходзіць. Адкрыта людзі ідуць па вуліцам і кажуць, што ў нас в райвыканкаме сидзіць мафія. На свабоднае слова адкрыта кажуць людзі, брахуно. І Шышкін яго таксама называюць часткай гэтай мафіёзнай структуры, якая захапіла ўладу ў Рогашове. Просто так бы сайту, якому 3 месяцы 500 чалавек не наведвала. Гэта самы моцны рэгіянальны партал гарадскі ва ўсёй Гомельскай обласці. Гэта дакладна. Ні ў Рэчыце, ні ў Мазыры, там, ні ў Лельшыцах, ні ў Жлобіне нават. Такога сайту няма. І таму істэрыка ў них, істэрыка. А я не бачу, што людзі падымаюцца, людзі пачынаюць размаўляць там. Між сабой нават і сварыцца там у каментарыях на гэтай сайце. Але людзі кажуць то, што яны думаюць. Без цэнзуры і без мадэрацыі, як гэта на слова.by. У нее же дома есть интернет. Так, есть.